У інтэрнэце з'явілася відэа з кіраўніком ліквідаванай арганізацыі «Гавары праўду» Андрэем Дзмітраевым. Палітыка затрымалі на гэтым тыдні. Па інфармацыі выдання «Медыязона», зараз ён знаходзіцца ў изалятары на Акрэсціна. Апублікаваны відэазварот Дзмітраев запісаў загадзя на выпадак, калі за ім прыйдуць. Гэтая сітуацыя прыгадала мне іншыя выпадкі, калі людзі запісваюць відэа з просьбай апублікаваць пасля затрымання. Узгадайце таго ж Віктара Бабарыку. Падобныя відэазвароты захоўваю і я, атрымаўшы іх ад пары маіх знаёмых. Ты ў бяспецы, кажуць яны. Калі за мной прыйдуць, апублікуй, калі ласка. Пасля ўсяго гэтага я канчаткова прыходжу да высновы, што па атмасферы ўнутры Беларусі мы вярнуліся ў 30-е гады мінулага стагоддзя, у сталінскія часы. Не верыце? Пазней у выданні я паспрабую вас у гэтым пераканаць. Вітаю вас на Белсаце праграма «Тыдзень». Мяне завуць Ігор Кулей. І сёння ў нашым выданні. Супрацьстаянне з вагнераўцамі і горы трупаў расійскіх мобікаў. Шчырае інтэрв'ю з байцом палка Каліноўскага з пазыўным «Дэн». Я чувствую себя именно здесь и сейчас на своем месте максимально. То есть я считаю, что я сейчас делаю самую важную работу в мире. Это правда. То есть это у меня в душе, это у меня в сердце. Сілавікі хваляцца, у іх ёсць база ўсіх кантактаў. Чорная кніга Беларусі, нехта, Беларусь галоўнага мозгу, а зараз і спісы тых, хто ахвяраваў фондам «Байсол» і «Байхелп». Дзе праўда, а дзе хлусня? Яны зразумелі, што можна ўзяць у банках раздрукоўку па тым, хто данаціў хоць на нейкі фандрайзінг па Фейсбуку і ўсіх адной гребёнкай прачесаць. І таямнічыя выбары рэктара ў Еўрапейскім гуманітарным універсітэце. Разбіраемся, што пра іх вядома, а таксама, ці універсітэт Усцяж можна называць беларускім. Працягваецца бітва за Украіну. Найгарачэй цяпер на ўсходзе ў Данецкай вобласці ў раёне Бахмута і Салядара. Між тым, неўзабаве сітуацыя на фронце можа моцна змяніцца. Шэраг краінаў НАТО выказалі намер пашырыць вайсковую дапамогу Кіеву цяжкою наступальнай зброяй, танкамі ды БМП. Брытанскае выданне The Mirror паведамляе, што Лондан можа перадаць ва ўкраіну ударныя верталёты «Апач». Падрабязнасці ў Яна Федаровіча. Цяжкія баі на ўсходзе ўкраіны. Найбольш кровапралітная бітва цягам ужо 2 тыдняў трывае ў горадзе Салядар і ваколіцах. На працягу ўсяго тыдня кіраўнік гэтай званай ПВК Вагнера Яўген Прыгожин і Міністэрства абароны РФ абвяшчалі пра захоп Салядару. Украінскі бок паспяваў толькі зняпраўджваць гэтыя заявы. Важка битва за Донеччину. Цяжкая бітва за Данеччыну. Працягваюцца баі за Бахмут і Салядар, за Крэменную, за іншыя гарады і вёскі ўсходу нашай краіны. Відавочна, што баі вядуцца ў самым горадзе і казаць пра нечый 100% кантроль складана. Паводле звестак украінскіх вайскоўцаў, з 10-тысячнага даваеннага насельніцтва там засталося блізу 5 сотняў жыхароў. Большая частка гораду разбураная, а будынкі пераходзяць з рук у рукі проста цягам дня. Бои ведутся на расстоянии от 10 до 30 метров очень часто. Они идут волнами, не считая с потерями, просто кладут своих солдат, офицеров просто штабелями. Каждый день в городе Солидаре гибнет несколько сотен российских десантников и наемников Вагнера. Чаму ж расейцам так важна захапіць Салядар, незважаючы на вусцішныя страты ў жывой сіле? Яны па-ранейшаму вераць у дасяжнасць сваёй мэты, як мінімум выйсці на адміністрацыйныя межы Данецкай вобласці і пры гэтым больш нідзе не адступіць ад тых пазіцый, якія яны займаюць зараз. Але гэта значыць, што яны гатовыя панесці вялізныя ахвяры. Я ўжо раней пісаў, што лік пойдзе на мільёны расійскіх трупаў, і ў той момант мне падалося, што самі гэтыя лічбы настолькі жахлівыя, што наўрад ці расійскія палкаводцы плануюць весці вайну такім чынам. Але цяпер я ўжо так не думаю. З аднаго боку, горад як быццам не мае вялікага стратэгічнага значэння. З іншага, праз ускраіну Салядару праходзіць дарога Сіверск-Бахмут. Яе захоп можа ўскладніць камунікацыю з гарнізонам Бахмуту, які расіяне штурмуюць ужо цягам паўгода. Не менш істотным можа быць і прапагандысцкі чыннік. Апошняя перамога такога маштабу, захоп цэлага горада, хай сабе і невялікага, у расійскай арміі была больш за паўгода таму.
У сераду ж у Львове адбылася сустрэча Уладзіміра Зяленскага з лідарамі Літвы Гітанасам Наўседам і Польшчы Анджэем Дудай. Галоўною навіною стала абяцанне польскага прэзідэнта паставіць ва ўкраіну танкі «Леапард-2» у колькасці роты. Паводле натаўскіх стандартаў гэта да 14 машынаў. W ostatnim czasie rzeczywiście Апошнім часам мы вырашылі, што надышоў момант для Польшчы рашуча падтрымаць Украіну. У межах будаўніцтва кааліцыі будзе перададзеная рота танкаў «Леапард». Мы хочам, каб гэта была міжнародная кааліцыя. І мы, як частка гэтай кааліцыі, пастанавілі перадаць першую частку танкаў. Гэтая рота, я спадзяюся, разам з іншымі танкавымі ротамі «Леапард» ды іншымі танкамі, якія будуць дастаўленыя, умацуюць абароназдольнасць Украіны. Танкі «Леапард-2» вытворчасці ФРГ застаюцца на ўзбраенні больш як дзесятка краінаў свету. Польшча, напрыклад, мае блізу 250 такіх. Раней пра намер перадаць такія танкі ўкраіне казалі Іспанія ды Фінляндыя. «Леопард-2» – асноўны танк Бундесверу, можа пахваліцца хуткасцю да 72 км за гадзіну. 4 танкісты абслугоўваюць шэраг баявых сістэмаў, сярод якіх галоўная 120-мм гладкаствольная гармата. Зрэшты, перадача «Леапардаў» патрабуе ухвалы нямецкага ўраду. Берлін жа кажа, што пакуль не атрымоўваў афіцыйных запытаў на гэты конт. Але агенцтва «Ройтер» са спасылкаю на свае крыніцы сцвярджае, што справа можа рушыць найбліжэйшымі днямі. Агулам, дзякуючы перамовам, якія прайшлі на гэтым тыдні, нам удалося значна ўмацаваць рашучасць нашых партнёраў павялічыць пастаўкі зброі ва ўкраіну. Пакуль у Бундестагу ідуць дыскусіі наконт «Леапардаў», Берлін даў дазвол на перадачу Кіеву 40 БМП «Мардер». «Мардеры» або куніцы з нямецкай удзельнічаюць у баі ў пары з танкамі. Нямецкія бронемашыны – гэта не адзінае абяцанне паставак наступальнай зброі, што прыгучала на гэтым тыдні. Вялікая Брытанія абвесціла пра намер даць Кіеву свае танкі «Челленджер-2». Машына мае багаты досвед баявых дзеянняў на Блізкім Усходзе. Галоўны працоўны конік брытанскай арміі разганяецца да 56 км за гадзіну. Асноўнае ўзбраенне – 120-мм наразная гармата. 4 танкістаў сядзяць у броне апошняга пакалення, якая, паводле абяцанняў вытворцаў, вытрымлівае і біялагічную атаку, і радыяцыйнае апраменьванне. ЗША ж дашлюць блізу 50 БМП «Брэдлі». Гэтыя машыны таксама ўдзельнічалі ў аперацыях у Іраку і Кувейце. Там яны знішчылі нават больш тэхнікі, чымся танкі «Абрамс». Знішчаць танкі амерыканскім машынам дапамагалі комплексы супрацьтанкавых ракетаў, што інсталююцца на вежы разам з асноўным узбраеннем 25-мм аўтаматычнаю гарматаю. БМП можа змясціць да 7 дэсантнікаў. Акрамя ЗША, «Брэдлі» стаяць на ўзбраенні толькі амерыканскіх хаўруснікаў на Блізкім Усходзе, Саудаўскай Аравіі ды Лівану. Апошні факт не перашкодзіў спікеру Міністэрства абароны РФ Ігору Канашэнкаву адсправаздачыцца пра знішчэнне ажно 4 такіх БМП. Противник потерял 11 танков, 17 боевых машин пехоты, в том числе 4 БМП «Брэдлі» производства США. Насамрэч жа, амерыканцы плануюць узброіць імі ЗСУ толькі напрыканцы студзеня. Ян Федарович, Белсат. Да вайны беларус Дэн працаваў у турыстычнай сферы. Вайна сустрэла яго ва ўкраінскіх гарах. Ён дапамог з эвакуацыяй беларускіх жанчын і дзяцей, а потым вырашыў вярнуцца і дапамагчы абараняць Украіну. У палку Каліноўскага ён ад самага пачатку быў ва ўсіх самых гарачых кропках гэтай вайны. Нядаўна ў баях пад Бахмутам атрымаў аскепкавае раненне, ужо 4-е з лютага. Пасля невялікай рэабілітацыі і лекавання імкнецца вярнуцца ў бой да сваіх сяброў-пабрацімаў. Карэспандэнт Белсата Алесь Баразенка запісаў інтэрв'ю з Дэнам, у якім той распавядае пра цяперашнюю сітуацыю на ўсходзе ўкраіны, супрацьстаянне з вагнераўцамі, ды пра тое, як расійскія вайсковыя ідуць у атаку па трупах сваіх жа пабрацімаў. Дэн, распавядзі, калі ласка, як даўно ты служыш у палку Каліноўскага, як ты сюды ўвогуле потрапіў? Я служу в полку Калиновского с самого начала его образования, то есть это с первых чисел марта месяца. Скажем так, я пришел сюда по своему желанию, попал я в Украину, в Киев из Варшавы, из Белорусского дома. С самого начала, с самого основания полка Костуся Калиновского я служу в нем. А чем ты до этого занимался? До этого я работал барменом, до этого работал инструктором по сноубордингу в горнолыжном комплексе «Буковель».
Вот. Там меня, кстати, война и застала 24 февраля. Кім ты служыш, якія твои абавязкі у полку? Хорошо, да. В данный момент я командир отделения «Пятерки» батальона «Волод». Ты знаходзіўся на баявым заданні под Бахмутом, быў паранены. Распавядзі, калі ласка, вось пра гэты бой, як гэта адбылося. Так точно. Наша группа должна была занять участок городской застройки, скажем так, и держать определенное направление для недопущения проникновения туда противника. Это все, что осталось от кабинета истории. Многое из того, что происходило, до сих пор еще, скажем так, секретно. Мы выставились, заняли точки для нашей работы, и все немного пошло не по плану, скажем так, потому что противник в это время решил пойти на штурм, и, скажем так, он атаковал нас с фланга и с тыла. Была уничтожена одна из наших СПшек, то есть наблюдательный пункт, на котором находились украинские воины, превосходящими силами противника, потому что 4 бойцов штурмовало больше взвода. Они понесли потери, к сожалению. Далее, скажем так, противник скатился на нас, и мы приняли бой. Очевидно было, что у противника превосходящие силы, около взвода. Нас штурмовало, наш личный состав составлял 8 человек, то есть отделение. При всем при том мы приняли бой, дали бой противнику, в котором противник понес потери. Ну, это прямо очевидно было. По нам были применены тяжелые средства вооружения, минометный огонь, автоматическая гранатометная система АГС, также стрелковый бой и работа из подствольников. В один из моментов в стену дома над моей головой прилетел ВОК. Ну, вы знаете, что такое, выстрел одноразовый гранатометный. Скажем так, мне прилетело в лицо, в скулу, в руку. Все залило кровью, поэтому нужно было выходить из боя. Также мой напарник получил ранение в бедро. Осколок ударил ему еще в шлем один. Вот. И было принято решение выходить из боя, скатываться на наши основные позиции. В процессе отступления мы продолжали вести бой, наносить огневое поражение противнику. Доходило до таких близких дистанций, до броска гранаты. То есть выходили на очень плотный контакт с противником. Бахмутскі кірунак зараз адзін з самых гарачых, можа нават самы гарачы на фронте. Што там зараз адбываецца? Ты бачыў гэтую сітуацыю, як паводзяць сябе расійскія акупацыйныя войскі? Кажуць, што яны ідуць літаральна па целах сваіх загінулых. Участвовал в боестолкновении с противником по всем горячим областям: Херсонская, Запорожская, Северодонецкое, Лисичанское направление. То есть и то, с чем пришлось столкнуться в Бахмуте, поначалу не укладывалось ни в какие рамки, потому что изначально это были какие-то штурмовые волны из пехоты российской, которая просто могла, как во Вторую мировую, идти по полю и стрелять из автоматов от бедра. Я просто видел, как наши пулеметчики просто кладут их штабелями, и потом, когда мы уже выкатывались на их позиции, я подходил, переворачивал бойцов. Очень странно, средний возраст, где-то от 20 до 30 лет, то есть, в принципе, молодые ребята, и так бездарно гибли. Было немного, знаешь, не по себе от этого. Но работа есть работа, мы работали много и плотно. У нас были операции и за самим городом, то есть по недопущению противника там в посадке, в какие-то застроечки и так далее. И действительно, то есть я видел места в этом направлении, в этом секторе работы, где просто все было устелено российскими военными погибшими. Для чаго гэта менавіта табе? Вось у чым твоя матывацыя зараз бараніць Украіну пасля 4-го ранення, вяртацца далей на фронт? Я чувствую себя именно здесь и сейчас на своем месте максимально. То есть я считаю, что я сейчас делаю самую важную работу в мире. Это правда. То есть это у меня в душе, это у меня в сердце. И я работаю с такими же людьми. У нас в «Пятерке», в нашей в Волоте, в разведке только такие ребята и служат. Они здесь по зову сердца и по зову души. И мы готовы не только наносить противнику поражение, мы понимаем, что мы на войне и мы можем погибнуть. Мы готовы погибнуть за Украину, потому что, знаешь,
Я искренне верю, что я на стороне справедливости, я на стороне добра, и я за 10 месяцев войны видел, что такое русская агрессия, что такое уничтожение украинского народа. Просто это все не может пройти просто так, и как-то мимо отпустить и пропустить это невозможно. Даже сейчас, находясь в городе, я постоянно думаю о ребятах, которые продолжают работать. И знаешь, как такое маленькое чувство предательства, что я здесь, а не с ними. И я как можно быстрее восстановлюсь и вернусь на фронт, на работу. За 10 месяцаў, што ты ў гэтай вайне, якая найбольшая эмоцыя, вось што найбольш уразіла, што ты пабачыў за гэтыя 10 месяцаў? Ты знаешь, столько всего было, что это может занять не один час, но из такого самого, скажем так, страшного, это в самом начале, когда мы заходили в Бучу, это трупы гражданских, которые просто лежали около своих дворов, около своих домов. На дорогах просто много-много тел погибших гражданских украинцев. Женщины, дети, старики. То есть, знаешь, когда просто ехал мужик обычный на велосипеде, его расстреляли из Бэхи, из БМП. Это ужасно, конечно. Вот это оставило очень неизгладимые такие, знаешь, впечатления негодяйские со стороны противника. Ну, а так было очень много всего. То есть в Бахмуте это просто ковер из уничтоженных противников, которые просто зеленой формой была усыпана вся посадка, там, не знаю, сотни трупов. Што для цябе самае цяжкое вось у тваёй службе? Нейкія побытавыя рэчы ці проста вось змірыцца з тым, што ты ў маладым узросце вымушаны воевать зараз, а не будовать свое житие? Старик, мне 42 года. За это время и при такой интенсивности, скажем так, нашей работы, я настолько привык к каким-то тяготам и лишениям этим армейским. То есть, знаешь, когда ты на каком-то выходе, там, 4 суток просто спишь в посадках, вынужден за день красться где-то, знаешь, ползти по 8-10 километров, то есть, и делать доразведку местности, выявлять противника и, скажем так, докладывать своему командованию. Вот. К этому привыкаешь, и к этому начинаешь относиться просто как к тяжелой мужской работе, которую ты должен сделать и должен сделать хорошо, потому что от этого зависит и твоя жизнь, и жизнь твоих побратимов, и вообще успех какой-то операции. Расейцы пойдуць яшчэ адной хваляй на Кіеў, ці тое, што зараз мы бачым пад Бахмутам і Сальдарам, гэта столь іхных магчымасцяў? Ты знаешь, у Российской Федерации практически неограниченный человеческий ресурс в плане того, что, давай просто возьмем математику и цифры. В миллионном, скажем так, эквиваленте именно человеческого ресурса в Российской Федерации больше. Мы же берем больше выучкой, применением оружия, правильным, военной смекалкой и тактикой ведения боевых действий, стратегией. Мы пока на этом очень хорошо выезжаем, скажем так. Касаемо еще одного захода на Киев, я уверен, что они получат таких же, как и было это раньше, они это прекрасно понимают, поэтому стратегические возможности сейчас захода на Киев у них нет, потому что это по-любому было бы видно накопление каких-то сил и средств на белорусской границе, откуда можно заходить, или на участках, с которых это возможно. Ці даводзілася табе бачыць, сутыкацца з гэтымі свежамабілізаванымі вайскоўцамі расійскімі, якія літаральна без нейкай трэніроўкі былі брошеныя на фронт? Да, так точно. Мы даже, скажем так, общались с пленными военными российскими. И среди них были и офицеры, которые просто изначально ехали на учения в самом начале еще. Вот, они просто отдавали автоматы, говорили, что мы из них даже ни разу не стреляли. Вот. То есть я имею в виду на территории Украины. Были контрактники, которые пошли на войну именно целенаправленно, зная, куда и зачем они двигаются. И точно так же, да, были ребята, я сам их вез в машине, конвоировал, скажем так, которые именно мобилизованные, которые вообще не обученные, не обстрелянные,
скажем так, которые даже попали в плен, просто когда началась штурмовая операция, они повыбрасывали оружие из блиндажей, зашились в блиндаж втроем просто и сидели в нем. То есть там через 3-4 часа после штурмовой операции их просто оттуда достали, ну, с поднятыми руками, они не оказывали никакого сопротивления, потому что они тупо даже не умели, ну, знаешь, вести боестолкновение. Особенно, когда идет штурмовая операция, и это боестолкновение лицом к лицу с противником на коротких дистанциях. Да, это на самом деле для обычных людей это довольно-таки страшно, и это противоестественно. Поэтому многие просто кидают автомат, ложатся и паникуют, и не знают, что делать. Да, встречал и таких военных. Абсолютно разные были. Вагнеровцы, з якімі ти сутикався, ці гэта сапраўды такая як бы расійская эліта, чым яны адрозніваюцца вось ад тых, з кім прыходзілася ваяваць раней? Я понял твой вопрос. Я бы тебе так сказал. Не надо делать из ЧВК «Вагнер» какого-то монстра, то есть в плане того, что они какие-то сверхъестественные профессионалы. Частная военная компания «Вагнер» состоит из людей, которые профессионально служили в армии, то есть которые именно проходили службу в силах специальных операций, в десантуре, в десантно-штурмовых бригадах, то есть военные именно профессионалы. И далее идет по градации. Гражданские люди, которые получили военное образование, то есть и научились воевать. Дальше идут, допустим, рядовые ЧВКшники, которые просто набрались опыта за время войны. То есть раз за 10 месяцев человек не уничтожен, он за это время учится воевать. То есть и он уже достойным противником является. Дальше идут зэки, которые просто выполняют приказ, им говорят: берите и идите. Вот. У нас были такие примеры, когда двух вагнеров пулеметчик положил просто с 20 метров, они просто вдвоем в полный рост вышли на него. Один нес какие-то 2 сумки, автомат был за спиной вообще, и второй просто держал автомат стволом вниз опущенный, просто вот так вот вышли на наш пулеметный расчет вдвоем. Знаешь, то есть о каком профессионализме там может идти речь? Твой прогноз, як бліжэйшым часам будзе развівацца гэтая вайна, ці далучацца беларускія войскі па загадзе Лукашэнкі, і агулам чаго чакаць у далейшым ад расійскай агрэсіі? Российское и белорусское руководство настолько умеет переобуваться и принимать абсолютно неадекватные разные решения, то есть что ожидать можно чего угодно. Можно ожидать и вступления белорусских военнослужащих в активную фазу войны. Они, в принципе, принимают в ней участие, я так считаю, предоставляя свои площадки для тренировок и взлета самолетов, вылета ракет с белорусской территории. Это уже принятие участия в войне однозначно. То есть Беларусь уже воюет, я бы это назвал так. Просто делает это, как всегда, как ты знаешь, такой деревенской хитростью своей. Вот, из-за нашего руководителя, так называемого. Поэтому, конечно, могут и вступить в войну, и сюжет военных действий может развиваться как угодно, на самом деле. Все будет зависеть от стойкости украинских бойцов и лиц, которые несут за это ответственность. И, конечно же, от российского и белорусского народа, который, может быть, все-таки встанет и скажет «хватит», скажет «нет войне», потому что, вы же понимаете, что гибнет колоссальное количество людей, военнослужащих и мирного населения. Я видел очень много просто набитого мирника. Это просто дикое зрелище, и люди страдают очень сильно от войны. И с одной, и с другой стороны. Понимаешь? Но Украина, конечно, терпит колоссальные беды и несчастья в этой войне. Поэтому я думаю, 23-й год все расставит на свои места. В течение этого года все будет понятно, и Украина обязательно победит. Дзякуй табе вялікі, што знайшоў час з намі паразмаўляць. Беражы сябе. Дзякуй. Жытомирская вобласць літаральна некалькі кіламетраў да беларускай мяжы. Пасля гэтага інтэрв'ю Алесь Баразенка накіраваўся менавіта туды і пабываў на пазіцыях мясцовага падраздзялення тэрытарыяльнай абароны. Бойцы показалі свой побыт і распавялі пра тое, ці чакаюць чарговая хваля ўварвання з тэрыторыі Беларусі і што чакае беларускае войска, калі яно далучыцца да расійскай агрэсіі. Пагаварылі з жыхарамі памежнай вёскі Славачэне.
Дзесяткі бліндажоў да кіламетры іншых умацаванняў, наладжаны палявы быт, пастаянныя тактычныя вучэнні са зброяй. Мяжа Беларусі ды Украіны, Жытоміршчына, нашыя дні. Да чаго гатовыя і чаго там чакаюць украінскія вайскоўцы? В принципі, готові до любого ходу событий. Наразі заготавлюємо дрова, якби. Мы, ў прынцыпе, гатовыя да любога развіцця падзеяў. Нарыхтоўваем дровы, падтрымоўваем парадак, быт, пастаянна займаемся тактычную падрыхтоўкаю, страляем, заўсёды гатовыя да любога варыянту падзеяў. Цяпер няма пагрозы, але мы заўжды ў баявой гатоўнасці. Завжди в бойовій готовності. В принципі, якісь сили, засоби постійно там рухаються. У прынцыпе, нейкія сілы, падраздзялення пастаянна там перамяшаюцца. На маю асабістую думку, гэта проста каб адцягнуць увагу, але ўсё змяняецца за адзін дзень. Можа змяніцца за адзін дзень. Думаю, што спачатку гэта проста будуць як бы дэманстрацыйныя дзеянні, а заўтра абставіны могуць змяніцца кардынальна. Працюємо над фортифікаційними спорудами. Мы працуем над фортыфікацыйнымі ўмацаваннямі, уладкоўваемся, можна сказаць. Як нешта будзе, то будзем сустракаць. Гатовыя? Так, звычайно. Памежная вёска Славечна. Калі б не надпісы на ўкраінскай мове і сцягі, вёску цяжка было падрозніць ад нейкага беларускага мястэчка. Здаўна мясцовыя тут камунікавалі з беларусамі, прыязна да іх ставіліся, ездзілі адзін да аднаго ў госці, стваралі украінска-беларускія сем'і. А цяпер? Звичайно, помінялися у негативну сторону, тому що... Вядома, змянілася ў негатыўны бок, бо непрыемна, што суседзі так з намі сябе павялі. Змянілася ў негатыўны бок. У негативну сторону. Конечно, змінюється ставлення. Ну, подумайте теж. Вядома, змянілася стаўленне. Но падумайце таксама. Разбамбілі цэнтр занятасці. Сям'я загінула ў горадзе. Асабіста іх ведаў. Тут недалёка жылі. У Антонавічах. Пахавалі іх у Антонавічах. Ну, вядома, змянілася. Мы і самі трошку па-беларуску размаўляем. Ну, але ж... Пам'ять правильно. Зразумейце правільна. Ну вось асабіста я, што дрэннага ім зрабіў. Для беларусаў таксама і для расейцаў. Мы сабе жылі, нікога не чапалі. Ну, звісно, і змінилось страшно. Діти, люди налякані. Вядома, змянілася. Страшна. Дзеці ды людзі напалоханыя. Што тут яшчэ скажаш? І цяпер страшна. Нават вось ідуць вучэнні, грукоча. Увесь час ракеты, на Новы год былі. Страшна. Нават ад любога гуку. Страшно. Даже любого звука. Ва ўкраінскіх вайскоўцаў, што абараняюць мяжу, стаўленне да беларусаў нечакана больш мяккае. Так як працюю в туризмі, я знаю багато людей з Білорусі, водіїв з Білорусі, з якими я співпрацював неоднократно. Я працую ў галіне турызму, ведаю шмат людзей з Беларусі, кіроўцаў з Беларусі, з якімі я супрацоўнічаў. І гэта цудоўныя людзі, цудоўна камунікаваць з імі. Ніколі мы не чакалі таго, што адбылося. Ну, я разумею, што ёсць улада, а ёсць людзі. Вельмі спадзяюся, што людзі на нашым баку і не дапусцяць таго, каб канфлікт яшчэ больш паглыбіўся. І жаль, що країна Білорусь дала свої території. Шкада, што краіна Беларусь дала сваю тэрыторыю, але думаю, раней ці пазней людзі зразумеюць, што яны зрабілі памылку. Думаю, што заўжды будзе нейкі шлях да замірэння, каб мы ўсе дружна жылі разам. Я знаю, що є створений полк Каліновського, який працює разом з нами, виконує бойові завдання, бойові задачі. Я ведаю, што ёсць створаны полк Каліновскага, які працуе разам з намі, выконвае баявыя задачы. Гэтыя людзі, якія хочуць зменаў у сваёй краіне, бо ўсе стаміліся ад гэтага дыктатарства, ад гэтага постсавецкага сіндрому. Я так яго называю. Питання більше не для держави, а більше до командування держави. Гэта пытанне больш не да краіны, а да кіраўніцтва дзяржавы. Яно робіць такія тэрарыстычныя дзеянні, што з тэрыторыі Беларусі ракеты пралятаюць. Таксама быў напад з боку Беларусі расійскімі войскамі. Гэта вельмі вялікі мінус. Кіраўніцтва Беларусі вельмі апусцілася ў маіх вачах. Спыталі мясцовых, ці баяцца яны новага наступу з тэрыторыі Беларусі. У адказ адчуваецца неспакой, але найбольш упэўненасць у ЗСУ. Я думаю, не рискнуть. Я думаю, не ризикнуть. Де а що? Вон там одразу і полягуть. Чого їм ісці сюди? Сподіваємося, що не підуть, бо не хочеться діти. Спадзяемся, што не пойдуць, бо не хочацца дзеці ды іншае. Да мы будуем, жывем, зарабляем грошы. Не хочацца, каб усё зруйнавалі. Хочацца, каб хутчэй скончылася ўсё. Не хочацца вайны. Придавши нажал спину раз, стрикнув. Здрадзіўшы аднойчы, нож у спіну вагнаў, зробіць гэта і ў другі раз, у любым разе. Вядома, не хацелася б. Я думаю, што мы гатовыя. Я думаю, що ми готові.
Працягласць украінска-беларускай мяжы складае 1084 кіламетры. Згодна з інфармацыяй Генштабу ЗСУ, як сама лінія мяжы, так і памежжа максімальна ўмацаваная. Створаны і няспынна будуюцца фартыфікацыі ды месцы ўкрыцця для асабовага складу. Асабліва ўразлівыя для варожай тэхнікі тэрыторыі замінаваныя. Уладзіслаў Корсак, Алесь Баразенка, Белсад. У Еўрапейскім гуманітарным універсітэце выбары рэктара. У сродкаў масавай інфармацыі ў чарговы раз паўстаюць пытанні. Праграмы дапамогі для беларусаў ёсць, але на старонцы універсітэту да іх не так лёгка дакапацца. Ёсць праграмы атрымання малых грантаў, але выканаць умовы вельмі няпроста. Можна высунуць кандыдатуру на рэктара універсітэту і схадзіць на суразмоўе, але працэдура абрання рэктара закрытая. Спісаў кандыдатаў няма, немагчыма нават параўнаць свае шансы з супернікамі на пасаду, на якой за 5 гадоў можна зарабіць 740 тысячаў еўра. Усё, што вядома пра надзвычай таямнічыя выбары, у матэрыяле Юліі Цяльпук. Украінскі сцяг на знак салідарнасці, літоўскі паводле месца знаходжання, а бел-чырвона-белы, бо гэта брама Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту, адноўленага ў Вільні пасля закрыцця ў Беларусі. Унутры утульныя калідоры і аўдыторыі, на пераменах нешматлюдна і дастаткова ціха. Такая ціша і ў палітычным жыцці універсітэту. У гэты дзень кіраўнічая рада абрала рэктара на наступныя 5 гадоў, але пра выбары, вядома, няшмат. Вызначэннем і адборам кандыдатаў займаўся камітэт пошуку, які складаецца з 11 чалавек, перадусім донараў універсітэту. Кіроўная рада вылучыла шорт-ліст і 12 студзеня вызначыла пераможцу конкурсу. Зацвердзіць яго кандыдатуру ці не мае агульны сход саўладальнікаў да вясны. Ва універсітэцкіх правілах напісана, што кампанія мае праводзіцца публічна, адкрыта і празрыста. Аднак з 17 прэтэндэнтаў на пасаду рэктара ведаем толькі 4, якія самі распавялі пра свой удзел. Дзейны рэктар, балгар Сергей Ігнатаў, беларусы, выкладчыца ЕГУ Ірына Раманова і былы выкладчык Павел Терашковіч і прафесар Віленскага тэхнічнага універсітэту Алексей Лурасаў з Расіі. 5 лет назад, в 2017 году, я участвовал также в выборах, дошел до финала. ЕГУ бачыць як універсітэт для будучых рэфарматараў з Расіі, Украіны, Беларусі, але найперш прапануе размінаваць стратэгію працы універсітэту. План, который сформирован в 2019 году, он не учитывает ни события Беларуси 2020 года, ни войну 2022 года. И, что самое интересное, он сформирован ректором уходящим, а ректор приходящий с 23 года до 24 2 года должен его выполнять, при том, что я могу целые разделы плана указать, которые либо не выполнены, либо там какие-то серьезные задержки. Цяпер ЕГУ нагадвае бізнес-праект, мяркуе Терашковіч. Паводле справаздачы, размешчанай на сайце ЕГУ, у навучальным годзе 2021 рэктар установы зарабіў 148 тысячаў еўра. Дзеля параўнання, гадавы заробак рэктара Віленскага універсітэту ніжэйшы ў 4 разы. Пры тым, што навучаецца там 26 тысячаў студэнтаў, а ў ЕГУ ўсяго 1200. Калі я стану рэктарам, я першым сваім загадам я скарачу себе заробак. Я зраблю як мінімум 3 дацэнцкія стаўкі і менавіта дапамагчы вось уцекачам беларусаў. Не проста рабіць прытулак для людзей, а выкарыстаць гэтыя магчымасці інтэлектуальныя, вельмі вялізныя, каб пераўтварыць універсітэт даследчыцкі. Терашковіч лічыць, што кошты навучання ў ЕГУ маюць знізіць да канкурэнтных, пашырыць праграму дапамогі рэпрэсаванай беларускай моладзі, выключыць магчымасць выпадкаў абразлівага стаўлення да студэнтаў з боку асобных выкладчыкаў, аднавіць выбарны сенат, уключыць прадстаўнікоў выкладчыкаў і студэнтаў у склад кіроўнай рады і гэтак далей. Падобную праграму на мінулых выбарах рэктара ЕГУ меў навуковец і грамадскі дзеяч Александр Мілінкевіч. Ён нагадаў, што ў 1992 годзе ў Менску Еўрапейскі гуманітарны універсітэт стваралі паводле ўзору заходніх каледжаў і універсітэтаў намаганнямі Мінадукацыі, Мінкульту, Акадэміі навук, Мінгарвыканкаму пры падтрыманні беларускага бізнесу. Галоўным патронам быў светлой памяти Станислав Шушкевич, сам профессор, сам член кор академии, и он душу укладал у гэта, и он верил, что вот так это будет приклад для всей эдукации в Беларуси. И таким университет был.
І я ведаю, што ён выдатна давал выдатныя веды, давал разуменне месца Беларусі ў свеце, тваё месца ў беларускай супольнасці. У выніку спробаў беларускіх уладаў падарваць акадэмічныя свабоды і аўтаномію універсітэту ў 2004 годзе ІГУ быў вымушаны зачыніцца. Аднавіўся ў Вільні і захаваў высокую адукацыйную планку. Але дэмакраты і празрыстасці ўнутры установы, на думку Меленкевіча, пакуль не бачым. Яны баяцца, ну як это мы акадэмікі будзем слухацца людзей, якія не з нашага асяроддзя. На самой справе гэта вельмі важна, бо місія ў іх такая. І грамадскасць не мусіць кіраваць справамі акадэміцкімі, але грамадскасць мусіць ведаць, што адбываецца, даваць парады. Мусіць быць увесь час дыялог, гэта ж вельмі карысна, таму што рыхтуюцца кадры для Беларусі, якая ў такім становішчы, як сёння. Адсутнасць дыялогу і самакіравання пазбаўляе студэнтаў магчымасці ўплываць на будучыню універсітэту. Адкрытыя выбары і іншыя рэформы дапамаглі б універсітэту направіць імідж пасля скандалаў, звязаных з унутранымі непаразуменнямі і нават карупцыйнымі абвінавачаннямі. Адным з найгучнейшых было звальненне з рэктарскай пасады амерыканца Дэвіда Поліка пасля правядзення незалежнага фінансавага аўдыту. Прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе нацыянальнага адраджэння Аліна Коўшык чакае на абвешчанне імя рэктара ці рэктаркі ІГУ, каб адразу назначыць спатканне. Я вельмі спадзяюся на тое, што нам удасца дамовіцца з новымі ўладамі ІГУ. Яны зразумеюць неабходнасць, патрэбу і выключнае становішча цяпер беларускай навукі, беларускай адукацыі, і што калісьці, калі еўрапейскі гуманітарны універсітэт даваў еўрапейскую адукацыю Беларусі, то цяпер у Еўропе мусіць даваць беларускую адукацыю. Паводле Аліны Коўшык, беларусам цяпер крытычна патрэбен нацыянальны універсітэт, і стварыць яго ўсцяж хацелася б на падмурку ІГУ. Тым больш у апошнія гады адміністрацыя універсітэту на запыт звонку пашырыла спіс праграмаў навучання і зрабіла пэўныя крокі да беларускасці. Юлія Цельпук, Белсат. Мы працягнем размаўляць пра сітуацыю з еўрапейскім гуманітарным універсітэтам. Госці нашага эфіру два кандыдаты на пасаду рэктара ЕГУ, прафесор Алексей Юрасаў і дацэнт Павел Церашковіч. Добрый вечар. Вітаю. Адзначу, што з 17 кандыдатаў на пасаду рэктара вядомыя прозвішчы толькі 4 асобаў. Вось у тым ліку двух нашых гасцей. Адразу яшчэ таксама для нашых гледачоў скажу, што спадар Алексей не разумее беларускую мову, таму правядзем гэтую размову па-руску. Давайте я першае пытанне задам, зараз можа і вызначымся, хто на яго адкажа. Ва універсітэцкіх правілах ЕГУ написано, што выборы ректора должны проводиться публично, открыто и прозрачно. Я вот посмотрел, как организованы выборы ректоров в польских университетах, и меня это немножечко, конечно, удивило, потому что там все полностью публикуется в интернете. На сайте университета опубликована вся абсолютная информация, какой университетский орган кого выдвигает, сколько процентов голосов получил на предвыборной вот этой вот таком выдвижении, какой кандидат. Проводятся публичные дебаты кандидатов в ректоры. То есть есть время, любой может прийти, они публичные, послушать, как новые ректора, кандидаты видят ситуацию и изменения. Вот насколько ситуация в ЕГУ отличается от описанной вот мной, которая в польских университетах проводится? Господин Алексей, может, вы? Благодарю. Я только уточню, я понимаю белорусскую мову, но я сам не буду рисковать размовлять. Значит, вы совершенно правы. Тот механизм, который вы упомянули, обеспечивает учет интересов всех стейкхолдеров. То есть благодаря вот этим встречам со студентами кандидатов, встречам с трудовыми коллективами, открытым публикации обсуждений программ предвыборных, которые, замечу, никогда с кандидатов на пост ректора ЕГУ не требовалась подготовка предвыборной программы. В прошлые выборы в 2017 году я был единственным кандидатом, участвовавшим на выборах с предвыборной программой, и в финале на комиссии, когда мы в финале конкурса я встретился с комиссией, мне сказали, что удивились, что я ее написал такую подробную.
Значит, это обеспечивает то, что стейкхолдеры, включая общество Белоруссии, общество Литвы, тоже могут принять участие, могут оценить кандидатов, могут оценить их предложения, их компетенции и навыки. Закрытый характер не позволяет этого сделать, и в том числе упомянутые вами коррупционные скандалы, скандалы, связанные с авторитарными методами управления, неэффективностью управления, они могут быть следствием закрытого характера деятельности не только по выбору ректора. Спадар Павел, можа вы маеце што дадаць наконт таго, наколькі сітуацыя ў ЕГУ па выбарах вось рэктара адрозніваецца ад сітуацыі у універсітэтах, напрыклад, той жа Польшы, так, якую я апісаў? Ну, не только в Польше, можно сказать, что и у Литве, и у тем самым Вильнюсскім университете выборы так само проходят зусім у іншым фармаце, то есть яны сапраўды адпавядаюць гэтым крытэрыям публічнасці, галоснасці, адкрытасці і самае галоўнае празрыстасці. Ось, на жаль, у дадзеным выпадку ось літаральна па кожнай з гэтых пазіцый, калі б можна было паставіць ось там у диапазоне от 0 до 100 по всем позициям худшей был бы 0, особливо по критерию прозрыстости. Тады у меня такое питание. Я направлю его к господину Алексею. Вы где-то поднимали этот вопрос? Почему ЕГУ нарушает собственные прописанные правила, которые у них есть в документах? Ну, то есть про это ведь написано. Почему происходит нарушение и говорили ли вы где-то об этом открыто, публично? Нет. Хотя, позвольте, в 2017 году я встречался с Андрюсом Кубилюсом в Сейме. Там я с ним говорил подробно о проблемах ЕГУ, в том числе и об этой. Да, было. Спадар Павел, вы уздымали недзе гэтае пытанне? Ну, вось ёсць відавочнае парушэнне. Вы неяк спрабуеце з гэтым змагацца? Так, я достаточно часто выступаю в масс-медиа и кажу про это, что процедура, она абсолютно непрозрыстая. Ну, могу нагадать, еще напярэдадні Нового года отбылся круглый стол, який организовал офис по адукацыі для новой Беларусі, дзе падрабязна абмяркоўвались гэтыя праблемы. На гэты круглы стол, дарэчы, былі запрошаны ўсе сябры кіроўнай рады ЕГУ. Ён праводзіўся ў онлайновым фармаце, але ніхто не знайшоў магчымасці ў ім паўдзельнічаць. У вас есть мнение насчет того, почему власти ЕГУ проводят такие закрытые выборы, необычно закрытые? Господин Алексей. С момента переезда в Литву, даже еще с того момента, когда я начал искать новую страну для проживания, с 2014 года, начала войны Украины, с Украиной, нападения России, я стал изучать ЕГУ, и да, я могу очень подробно вам ответить. Проблема именно в этом камерном характере университета и определенной системе взаимоотношения, так скажем, партнеров и администрации. И вот эта система, она, как сказать, она не принимает во внимание интересы всех стейкхолдеров, если упрощенно сказать. Зачастую администрация старается сохранять закрытость, опасаясь каких-либо негативных для себя утечек. Факт в том, что университет традиционно не проходил аккредитацию в Литве. Он имеет определенные слабости, связанные с управлением, финансами, наукой, академической сферой. И позиция администрации закрытая, она, вероятно, несет в себе задачу сократить утечки об этих слабостях наружу.
Я, конечно, не совсем понимаю, как боязнь утечек слабостей должна влиять на прописанные в собственных документах, да, в уставах правила о прозрачных выборах. Но это, конечно же, вопрос абсолютно не к вам. Спадар Павел, у артыкуле, присвеченном ЕГУ на нашей Ниве, профессорка ЕГУ Татьяна Шыцова кажа, вот я зацитую, дозвольте прочитаю, за апошнюю пару гадоў у ЕГУ адбыліся пэўныя змены, якія паказваюць, што універсітэт паступова выходзіць са стану доўгага інстытуцыянальнага крызісу. Гэтыя пазітыўныя зрухі важна фіксаваць. Ці вы пагаджаецеся з такім меркаваннем? Так, я згодны, што апошнія пару гадоў сапраўды адбываюцца змены, і я бы, напэўна, і не пайшоў бы на гэтыя выбары, калі б я гэтыя змены не ўбачыў. Сярод гэтых зменаў я хацеў бы адзначыць вельмі такі пазітыўны момант, што 2 гады таму была скасаваная пасада прэзідэнта ЕГУ, яна была абсалютна бессэнсоўная і вельмі стратная для універсітэта. Я бы дадал да гэтага, што быў пашыраны склад кіроўнай рады, і ўпершыню туды ўвайшлі прадстаўнікі беларускай грамадзянскай супольнасці. Больш таго, гэта 3 жанчыны, што вось гендерны баланс у кіроўнай радзе таксама палепшыла. І я бы сярод гэтых зменаў дадал бы яшчэ адкрыццё ў гэтым годзе праграмы падрыхтоўкі па камп'ютарных спецыяльнасцях. Гэта вельмі пазітыўны крок, і доўгія гады, я б сказал так, дастаткова давно уже ставілася гэтае пытанне, але кіраўніцтва універсітэта было рашуча супраць. І вось тое, што зараз гэта адбылося, гэта вельмі добра. То бок змены там ёсць, і я вось сваю перадвыбарчую кампанію менавіта будаваў у арыентацыі на тых сяброў кіроўнай рады і тых сяброў асамблеі ўласнікаў універсітэта, якія сапраўды хочуць у ЕГУ перамен. Не считаете ли вы, что это косметические какие-то изменения, учитывая то, что сами выборы закрыты? Ну, то есть в стране могут происходить, вот как в стране, если аналогию провести там с Беларусью, любые изменения, любые законы приниматься. Но если неизвестно, как считаются голоса и кого выбирают главой государства, господин Алексей, как вы думаете, не косметика ли это все? Меняет ли это суть? То, что сказал Павел, не отменяет того, что говорите вы. Павел сказал совершенно правильные вещи. То есть позитивные изменения на уровнях управления, не подразумевающих стратегическое управление университетом, происходят. И то, что в плане открытия IT-специальности оно было запланировано годом ранее, в 2021, фактически состоялось в 2022 году, это хорошо. Я больше скажу. Это поможет решить базовую проблему университета. Из данных, которые я знаю, Дарба биржи, это агентство по трудоустройству, ЕГУ лидер по выпускникам, которые подают заявки на безработицу в Литве. Есть целый ряд программ ЕГУ, которые традиционно около 100% выпускников фиксируются безработными. То есть все, кто остается в Литве, не находят работу. И открытие такой специальности, как IT, это шаг вперед для ЕГУ. В отличие от специальностей, которые фантастические, как existential psychology, gender study и целый ряд специальностей. Я могу подробнее об этих проблемах рассказывать, но может это тема для отдельного разговора. Так, я думаю, что это отдельный разговор, да. Да, выпускникам быть востребованными на рынке труда – это большой шаг вперед для ЕГУ. Но это не отменяет проблемы стратегического управления. Я понял вас. Спадар Павел, 18 гадоў таму ЕГУ апынуўся ў Літве. Ён пераехаў туды як беларускі універсітэт у выгнанні. Донары і іншыя партнёры, якія падтрымлівалі універсітэт, яны як бы разумелі, што гэта месца альтэрнатыўнай адукацыі для беларусаў. Так, універсітэт пераехаў з Менску. Ці сёння, амаль праз 2 дзесяцігоддзя,
ЕГУ застаецца універсітэтам, месцам альтэрнатыўнай адукацыі менавіта вось для беларусаў, беларускім універсітэтам такім у выгнанні? Ну, ведаеце, самое галоўнае, каб быць беларускім універсітэтам, трэба пазначыць, што вы з'яўляецеся беларускім універсітэтам у фармулёўцы місіі. Калі вы паглядзіце на сайт універсітэта, там нідзе гэтага няма. А ЕГУ пазіцыяніруецца як міжнародны універсітэт. Ну, калі міжнародны, то даруйте, гэта уже не беларускі. Господин Алексей, вы согласны с тем, что ЕГУ сегодня не белорусский университет или не университет вот именно с таким белорусским духом? Я начну с официальной формулировки из стратегического плана ЕГУ 2019-2024. Там говорится об международно признанном университете и говорится о широко регионе. В регион там упоминаются страны, как Литва, Беларусь, Украина, Россия, Грузия, Молдова. Теперь, что касается юридической составляющей, я думаю, это соответствует, потому что юридически это Литовский университет. И он, согласно стратегии, подготовленной ректором, нынешним ректором, он стремится быть международным университетом. Конечно же, это открывает его для конкуренции, широкой конкуренции. Как Белорусский университет в изгнании, он уникален. Как международный университет, он становится в один ряд с массой региональных университетов, которые гораздо лучше в плане ресурсов, в плане их позиционирования маркетингового, в плане их штатов. И я честно скажу, ЕГУ не конкурентоспособен в этом плане. Мы можем взять любой международный рейтинг университетов, начиная с самых известных, QS рейтинг. ЕГУ там отсутствует. Он просто по квалификационным критериям не может участвовать. То есть Art and Humanities направления в Европе их 215, по-моему, в QS рейтинге, ЕГУ среди них нет. И так далее. Я могу перечислять рейтинги, и везде ЕГУ не будет хорошо позиционирован как международный университет. Я думаю, что вы вполне ответили на мой вопрос. В принципе, дальше можно даже эту тему не развивать, потому что само понятие международного университета, оно противоречит тому, что это белорусский университет. Дякую вам великий за эту размову. На сувязі з нами былі Алексей Юрасаў, профессор, кандидат на посаду ректора ЕГУ, а таксама Павел Церашкович, доцент, кандидат на посаду ректора ЕГУ. Добрага вам вечара. А вас прашу не пераключацца, наперадзе яшчэ шэраг вельмі цікавых тэмаў. Мы працягваем наше выданне, а далей у ім. Увага, правакатары ў сеціве! Як не стаць ахвярай лукашэнкаўскіх сілавікоў пасля выпадковай размовы ў інтэрнэце? Это простыя калабаранты. Ці то ён робіць як такі карысны ідыёт, ці яму за гэта щось плацяць, я не ведаю, але сутнасці сэнсу не мяняе. Яны такія людзі, хто правакуе людзей, потым падстаўляе іх. Ёсць калабарантамі акупацыйнага рэжыму. Усё кепска. Сітуацыя ў беларускім футболе як адлюстраванне сітуацыі ў нашым грамадстве. Чым жыве самы папулярны спорт нашай краіны? Вещание у Лукашенко, который там рассказывал о том, насколько он профессиональный футболист, и высказывал претензии Ковальчуку, почему он не видит белорусских футболистов на чемпионате мира, и как там быстро бегают, несмотря на то, что зима. Ну, я не без доли сарказма об этом всем говорю, потому что это вот королевство кривых зеркал, в котором мы живем. Рэжым Лукашэнкі працягвае трымацца на сілавіках, якія ўсё больш запужваюць людзей. Маўляў, знойдуць і затрымаюць усіх. Асабліва актыўных у 20-21 годах, і не толькі па фота ці відэа з пратэстаў, а праз доступ да базаў дадзеных такіх ініцыятываў, як Чорная кніга Беларусі, Нехта, тэлеграм-каналу Беларусь галоўнага мозгу, а цяпер нават і фондаў салідарнасці. Але калі з базы інфарматараў ЧКБ сапраўды адбыўся выцек знутры праз агента губазіку Артура Гайко, які змог пранікнуць у каманду, то з атрыманнем звестак з іншых ініцыятываў узнікаюць пытанні.
Мы паразмаўлялі з былымі працаўнікамі рэдакцыі «Нехта», каб зразумець, што на самой справе адбылося. Сілавікі рэжыму не перастаюць хваліцца выкрыццём удзельнікаў пратэстаў і фігурантаў гучных зліваў, як «Чорная кніга Беларусі». Сцвярджаюць яны, што дабраліся да базы інфарматараў свайго галоўнага ворага Сцяпана Пуцілы. Хваліцца выкрыццём інфарматараў каналу БГМ. І ўвесь час абяцаюць, што знойдуць кожнага удзельніка плану перамога. Аднымі з апошніх трапілі пад увагу працаўнікі IT-галіны, нібыта за грашовую дапамогу пацярпелым у час пратэстаў. Колькі ж праўды ў гэтых заявах? КДБ запрашае на размову прадстаўнікоў буйных IT-кампаніяў за данаты фондам BuyHelp і BuySol у 2020-2021 годах. Пра гэта паведамілі DY.BY, дзве незалежныя адна ад адной крыніцы. Заснавальнікі платформаў Алексей Лявончык ды Андрей Стрыжак магчымасць выцеку з іхных базаў тут жа зняпраўдзілі. Яны зразумелі, што можна ўзяць у банках раздрукоўку па тым, хто данаціў хоць на нейкі фандрайзінг па Фейсбуку, і ўсіх адной гребёнкай прачесаць, таму што, падкрэсліваю, у сілавікоў няма дакладных дадзеных пра тое, хто донаціў менавіта у BuySol праз Фейсбук. Хоць силовики намагаліся довести отворотное. Очередную дырку в базах данных беглых инфопомойки пытаются заболтать традиционно, уйти в отказ. Але канфігурацыя бяспекі Facebook не выдае інфармацыі, на які збор ахвяраваліся грошы. Было гэта падтрыманне беспрытульнай жывёлы, дзяцей з цяжкімі хваробамі, альбо ўсё ж дапамога затрыманым. Зрэшты, і пакаранне для працаўнікоў IT улады прыдумалі досыць арыгінальнае. А менавіта страсаць з іх сумы ў дзесяткі разоў большай за самыя данаты. Дамоўленасці з беларускімі ўладамі, як мы бачым гістарычна за апошнія 3 десяткі гадоў, яны ніколі не прыводзілі да нейкіх станоўчых рэзультатаў. Усё роўна беларуская ўлада дамагаецца свайго, калі яна выступае з боку сілы. Больш жорстка пераследуе рэжым за дапамогу ўкраіне. Гэтак напярэдадні ў тэлеграм-канале сілавікоў з'явілася відэа затрымання гомельскага прадпрымальніка, нібыта за данаты беларускім добраахвотнікам. Перечислял денежные средства фонду BuySol. Не менш за антываенныя выступы раздражняе сілавікоў выкрыццё іхных асобаў ды здзейсненых злачынстваў. Таму актыўна палююць на тых, хто можа мець дачыненне да зліваў звестак такім ілюстрацыйным праектам, як «Чорная кніга Беларусі». Выцек з базы «Чорнай кнігі» стаў самаю гучнаю справаю і, бадай, паспяховую спецаперацыю сілавікоў у прасторы байнету. Агент Губаза быў у ЧКБ. Яны маюць даныя на вельмі шмат асобаў, да? Так 8-10 тысяч асобаў. Пасля поспеху аперацыі з «Чорнаю кнігаю» сілавікі абвесцілі пра чарговую удачу. Маўляў, маюць звесткі 30 тысяч інфарматараў рэдакцыі «Нехта» ды перапіску з працоўных чатаў. У пацверджанне на праўладным тэлеграм-канале апублікавалі некалькі скрыншотаў з паведамленнямі. Іх сапраўднасць нам пацвердзіў Міраслаў Чыгір, які супрацоўнічаў з рэдакцыяй да жніўня 2020 года. Так, я пазнал. Я памятаю гэтыя моманты, гэтай перапіскі. Але ёсць нюанс. У выкладзеных скрыншотах старана заблюрылі імя уласніка чатаў. У доступе толькі іхныя назвы ды тэкставыя паведамленні. Чаты NXT Notebed, NXT Archive 4, NXT Office сапраўды існавалі ў рэдакцыі «Нехта». Archive 4 – асноўны тэлеграм-канал, куды людзі дасылалі інфармацыю. Самыя цікавыя паведамленні з бота працаўнікі рэдакцыі акурат адбіралі ў Notebed. Office – унутраны чат рэдакцыі. На адным са скрыншотаў чату Notebed можна пабачыць колькасць паведамленняў, агулам 1530. Падкрэслім, гэта менавіта колькасць паведамленняў, а не ўдзельнікаў. Дасталася сілавікам і предложка тэлеграму «Беларусь галаўнога мозгу». Гэтым разам праўладныя каналы хваліліся доступам ажно да 52 тысячаў інфарматараў. Але зноў жа, як і ў выпадку з NXT Notebed, гэта колькасць паведамленняў. Таму трывожны лік хутчэй перабольшвання, чым праўда. Маловероятно, что они будут просто заявлять о том, что у нас появилась эта база. Ради чего? Для чего? Они воспользовались бы этой базой, взяли бы все, что им нужно с этой базы, приняли бы людей по этой базе, а потом бы сказали о том, как и за что и как делали. То есть потом бы провели информационную атаку. А эта информационная атака, для чего? Чтобы люди быстрее уехали, глупости.
В Беларуси так людей не хватает. Нягледзячы на тое, што ўсё намагаліся выдаць за зліў, у адным з аблюраных паведамленняў можна распазнаць аватарку Романа Пратасевіча. Фота ідэнтычнае са скрыншотам, які быў апублікаваны ОНТ практычна адразу ж пасля затрымання Пратасевіча. Гэта можа быць адказам на пытанне, як сілавікі атрымалі доступ да базы. Да версіі, што інфармацыя выцягнутая менавіта з прыладаў Пратасевіча, схіляюцца і былыя працаўнікі рэдакцыі «Нехта». Былі прэтэндэнты, як бы ён захоўваў гэтыя чаты. Ён выкачивал их. И то бок, калі сыходзіць з таго, што прэзідэнт быў, то так, як бы, ну, ёсць такі шанец, што ён і гэты выкачивал. Але ўсё можа быць яшчэ прасцей. Роман Пратасевіч меў прыватны доступ да чатаў і каналаў, зрэшты, як і яшчэ некалькі працаўнікоў рэдакцыі. Я могла пользоваться и дома, со своего компьютера заходить спокойно. И с телефона могла заходить. То есть иногда, мы не всегда с компов работали. Например, Роман Пратасевич работать любил больше на своем новом ноутбуке, который он себе купил, чем на компьютере иногда. Поэтому, потому что ему было проще всю информацию держать на своем компе. Пасля сыходу з каманды «Нехта» ў кастрычніку 2020 года Романа Пратасевіча, як і любую іншую асобу, з якой разрывалі супрацу, выдалілі з працоўных платформаў. У мяне дасяг да гэтага боту быў толькі на працоўным месцы. Сышла з нашага офісу і там яны ўжо самі ва ўласным закрэсе гэтым займаюцца. Усе гэтыя рэкамендацыі па бяспецы яны даваліся, чысціць чаты і так далей. Хутчэй за ўсё Пратасевіч іх не падтрымліваўся, і нават я не магу сказаць, што хтосьці вінаваты, акрамя яго, таму што ўсё гэта было на тэлефоне Пратасевіча. Ніхто да яго тэлефона не лазаў і не глядзеў, ці выдаліў чаты Рома, ці не выдаліў. Ёсць пэўная розніца паміж тэлеграм-чатамі і тэлеграм-каналамі. Калі чалавека выдаляюць і ён сам пакідае тэлеграм-канал, перапіска не захоўваецца. А вось у выпадку чатаў выдаленне мусіць быць двухбаковым, бо іначай у карыстальніка застаюцца паведамленні. Если я введу, например, NXT, NotBet, у меня сразу в Нехта-бот выскакивает. Как только в поисковике с его телеграмма, я его не меняла, вписываю Нехта-бот. У меня есть доступ к видео, есть доступ к фото. Этого немного, но оно есть. Зрэшты, калі яшчэ раз уважліва зірнуць на выкладзеныя сілавікамі скрыншоты, бачна, што зроблены яны не ў тэлеграме і на іх няма медыяфайлаў. Ні былыя, ні дзейсныя супрацоўнікі рэдакцыі «Нехта» не ведаюць выгляда гэтага інтэрфейсу. А вось супрацоўнік Байпол, да якога мы звярнуліся, адразу распазнаў на скрыншотах праграму «Мабільны крыміналіст» расійскага распрацоўніка МКО-сістэмы. Ёю карыстаюцца беларускія спецслужбы, каб выцягнуць інфармацыю з тэлефонаў, камп'ютараў ды іншых носьбітаў. Пасля затрымання Романа Пратасевіча ягоны акаунт быў выдалены праз службу падтрымкі тэлеграму. Гэта нам пацвердзілі дзве крыніцы. Такім чынам, фізічнага доступу да ботаў і чатаў ён ужо не мае. Тое, што ёсць на руках у сілавікоў, злепак тэлеграму да моманту адключэння інтэрнэту на тэлефоне. Гэтым акурат можна патлумачыць, чаму ў якасці доказаў пра доступ да базы падалі толькі тэкставыя паведамленні. Калі будзе доступ да інтэрнэту, гэты акаунт будзе адразу ж выдалены, ён зараз не існуе. Таму яны могуць толькі глядзець ту інфармацыю, якая ёсць офлайн. Офлайн тэлеграм толькі спампоўвае тэкст, але відэа, фота і гэтак далей Telegram пампуе толькі там вельмі мала. Але гэта зусім не значыць, што кожны, хто дасылаў інфармацыю ў рэдакцыю «Нехта», у бяспецы. У паведамленнях бачныя нікі, логіны ды ID-акаунты і дакладны аб'ём такіх звестак ніхто з каманды «Нехта» назваць не можа. А вось тое, што апошнім часам падобных укідаў усё больш, на думку Яніны Сазановіч, сведчыць, што адсутнічае праца над памылкамі ў дэмакратычных сілах ды ініцыятывах. Было зроблена шмат памылак у дэмакратычным рухе, і калі кожны раз на кожную памылку тыя, хто там зрабілі гэтай памылкі, кажа, не, мы вінныя, прабачце, давайте нешта з гэтым зробім, а кожны раз кажа аб тым, што, вы ведаеце, гэта не мы, гэта да нас не датычыцца, тады вось пажынайце плады. Марыля Дакуцька, Ігор Кулей, Белсад. На гэтым тыдні ў нашых эфірах мы расказвалі пра тое, што ў Беларусі адбыўся значны рост злачынстваў, звязаны з дамашнім гвалтам. Прадстаўнікі ініцыятывы «Байпол» тлумачаць гэта тым, што рэсурс лукашэнкаўскай міліцыі накіраваны зараз перадусім на ўтрыманне ўлады дыктатара. А значыцца, чырвона-белыя шкарпэткі ці антываенны пост у садсетцы уяўляюць значна большую пагрозу, чым нейкія там побытавыя злачынствы. Чарговы прыклад таго, што ў прыярытэце ў гэтак званых сілавікоў, у матэрыяле Ольгі Васильевай. Чернигов, Украина. Минская область, Беларусь.
Вы стрим ведете или записываете? Нет, я просто разговариваю. Вы считаете, что Украина не виновата, правильно я так понимаю? Конечно, нет. Мужчына справа хлусіць. Ён запісвае відэа і вядзе стрым. А таксама ён не жыве ва ўкраіне. 41гадовы мазыранін Юрый Комар займаецца тым, што разводзіць даверлівых беларусаў на размовы пра палітыку. А вы выходили в 2020 году? Конечно. Я 2 раза судим. Пасля таго, як Комар выкладае гэткія размовы на свой YouTube-канал, да ягоных суразмоўцаў прыходзяць сілавікі. Был в чат-рулетке, оскорблял сотрудника милиции. І гэта не першая ахвяра чат-рулеткі. І гледзячы на папулярнасць такога контенту, не апошняя. В Беларуси, насколько я знаю, всех этих придурков, которые бегали с этими тряпками полосатыми, Ну, здравствуйте. тоже всех упаковали. Что же врете? Чё, я вру? Врете. Я бегала и что? Упаковали меня? Ну, значит, у вас демократия, не всех упаковали. Может, вы фашистские Нет, лозунги не до орали? меня руки не достали. Чат-рулетка – гэта сервіс, які дапамагае незнаёмым людзям стасавацца пры дапамозе відэа ці аўдыасувязі. Яе прыдумаў масквіч Андрэй Цярноўскі ў 2009 годзе. Тады ён яшчэ хадзіў у школу. Праз год наведвальнасць чат-рулеткі дасягнула 1,5 мільёна чалавек у дзень. Вось гэта набірае такую папулярнасць, калі умоўны вось такі чалавек незнаёмы стварае такую умоўную некую пляцоўку бяспекі, таму што ён быццам бы твой хаўруснік, ты не пачуеш ад яго абясцэньвання вось сваёй некай вось этой праблемы, ты не пачуеш ад яго асуджэння, і вось гэтае стварэнне такой умоўна бяспечнай прасторы і выводзіць людзей на такія вось адкрытыя размовы. Разводзяць людзей на шчырыя прызнанні ў чат-рулетцы самыя сапраўдныя правакатары, мяркуе аўтар YouTube-каналу Кастусь 2.0. Это простыя калабаранты. Ці то ён робіць як такі карысны ідыёт, ці яму за гэта щось плацяць, я не ведаю, але сутнасці сэнсу не мяняе. Яны такія людзі, хто правакуе людзей і потым падстаўляе іх, ёсць калабарантамі акупацыйнага рэжыму. Кастусь сам вядзе стрым і размову ў чат-рулетцы. Галоўную мэтаю свайго каналу ён называе вывод расейцаў на чыстую ваду. Так, я наўмысна карыстаюся пэўнымі прыёмамі і выводжу іх з зоны комфорту менавіта для того, каб паказаць іхнія сапраўдныя аблічча, іхнія сапраўдныя погляды імперскія, чалавеканенавісніцкія. Іншы блогер, аўтар каналу Зомбаящик ТВ, каб супрацьстаяць прапагандзе, адмовіўся ад забаўляльнага контенту. У меня главная цель – это начать диалог, нормальный диалог, чтобы человек вошел тоже в этот диалог, и мы что-то пообсуждали, чтобы я ему доказал, что все-таки он не прав, и пересмотрел он чуть-чуть российскую пропаганду. Паводле Міхася, чат-рулетка зрабілася чарговым інструментам рэальнай вайны. Спецслужбы, которые через разные программы пытаются найти конкретную локализацию человека. То есть, например, если кто-то из ВСУ на территории Украины заходит в чат-рулетку и не использует VPN, вот эти спецслужбы, они могут определить до 15 метров их расположение, ну и, в принципе, нанести позже удар. Ва умовах дзяржаўнага тэрору у Беларусі людзі баяцца адкрыта абмяркоўваць палітычныя тэмы нават са знаёмымі, але псіхіку разгрузіць ім усё роўна неабходна. Гэта як, не ведаю, часам спадарожнікі у цягніку, да, выслухоўваюць усю гісторыю праблемнага там сямейнага жыцця чалавека, таму што вось ты яго пабачыў, ты разгрузіўся, выгаварыўся і больш ніколі з ім не сустрэнешся. Як бы ўсё, это такі вось аднаразовая акцыя псіхатэрапіі. Большасць людзей шмат разоў чулі пра махляроў і правакатараў у інтэрнэце, але ўсё роўна давяраюць незнаёмцам. Так ужо збудаваны чалавек. Ён жыве досведам толькі сваіх памылак, кажа псіхолог Алла Мартинович. Провокаторы, так мы в Беларуси называем, тихари, да? Они большие вообще профессионалы, чем обычные люди. Как правило, они пользуются умышленными технологиями подстройки. Они всегда будут человека поддерживать и говорить то, что ему хочется думать. Псіхолог раіць падчас размовы з незнаёмцам задаваць сабе шэраг пытанняў. Чаго суразмоўца хоча ад мяне? Навошта ён гэта кажа? Калі ж ягоныя пытанні выводзяць вас з зоны камфорту, памятайце, што скончыць размову ў той жа чат-рулетцы не складаней, чымся яе пачаць. Ольга Васильева, Белсат. Беларусы, мы вярнуліся ў 30-е гады мінулага стагоддзя. Тыя рэпрэсіі, пра якія вы чулі ад вашых бабуляў і дзядуляў, тыя абсурдныя надуманыя прысуды, пра якія вы чыталі ў падручніках па гісторыі,
і бачылі ў кіно, усё гэта вярнулася. Хтосьці з вас можа падумаць, што я перабольшваю, што гэта неадпаведнае параўнанне. Але я вас запэўніваю, амаль праз стагоддзя наш народ зноўку перажывае адзін з самых жахлівых перыядаў у сваёй гісторыі. Проста асаблівасці нашага ўспрыняцця рэальнасці не дазваляюць нам сёння да канца гэта зразумець. Але я правяду паралелі. Днямі ў Менску распачнецца суд над спявачкай Мірыем Герасіменкай. Хутка будзе паўгады, як яна застаецца за кратамі. Уся яе віна ў тым, што 5 жніўня ў Менску падчас вулічнага канцэрту яна заспявала песню абіймы украінскага гурта «Акіян Эльзы». Песня пачынаецца словамі «Калі настане дзень, скончыцца вайна». Рэжыму болей не трэба. Мірыем ужо паўгады ў турме, і хто ведае, колькі яшчэ застанецца там. У Савецкім Саюзе ў 37-м гэтак жа судзілі 52-гадовага Івана Паносава за частушкі. У іх ён, цытата з вердыкту, высмейваў калгаснае будаўніцтва. Прысуд – 10 гадоў лагераў. У 2020 годзе жыхарку Віцебска затрымалі і аштрафавалі за зняты са сцяны інтэрната партрэт Лукашэнкі. Замест гэтага на сцяну яна павесіла рамку з карткай, на якой было напісана 3%. А яшчэ летась у Краснаполі затрымалі і на 3 месяцы турмы асудзілі мясцовага жыхара, які зняў з аднаго з будынкаў чырвона-зялёны сцяг. Занёс яго дадому і спаліў у печы. У 1937 годзе Фёдора Грамыку асудзілі да расстрэлу за тое, што нібыта разарваў партрэт Сталіна. У тым жа годзе расстралялі і Мухаммета Алімова за тое, што ударыў па бюсце Леніна, той упаў і разбіўся. Але вяртаемся ў наш час. Беларус Мікалай Кацура правёў у турме больш за год па абвінавачанні дыскрэдытацыі Рэспублікі Беларусь. Але што па факце? Па факце мужчына напісаў у сябе ў аднакласніках уласнае меркаванне наконт справы Андрэя Зельцера, які застрэліў аднаго з гэтак званых сілавікоў, калі яны выбілі дзверы і ўварваліся ў ягоны дом. Пракурору не спадабаліся 2 словы ў тэксце Кацуры – гапата і ламіцца. Прысуд – 1,5 года калоніі і вялікі штраф. У 30-е гады па такіх жа абвінавачаннях дыскрэдытацыя толькі савецкай улады сярод сотняў тысячаў іншых асобаў да расстрэлу быў асуджаны Фёдор Кастагрыз, а 40-гадовы Сергей Дзёмін атрымаў 10 гадоў гулагу. Але колькі яшчэ дзясяткаў тысячаў падобных выпадкаў было, усіх не пералічыш. Я адкрыў старонку з савецкімі прысудамі 30-х і гартаў гадзінамі. Сотні асобаў атрымалі кулю ў патыліцу за, маўляў, шкодніцтва на чыгунцы, а нашаму чыгуначнаму партызану прастрэлілі калені. Я пабачыў сотні справаў за тэрарыстычныя настроі і ўдзел у тэрарыстычных групоўках у 30-х годах. Сярод удзельнікаў групаў завадскія рабацягі і настаўнікі. З іх такія ж тэрарысты, як і з тэрарыстычнай групы Аўтуховіча, якога ўжо ў лукашэнкаўскай БСР асудзілі да 25 гадоў пазбаўлення волі. Гартаў далей прысуды 30-х, бясконцыя групы анархістаў і амаль праз 100 гадоў рэжым у Беларусі таксама судзіць анархістаў, група Аліневіча. 4 хлопцы, усе атрымалі ад 18 да 20 гадоў пазбаўлення волі. Гомельская журналістка Ларыса Шчыракова, адпраўленая ў турму, а непаўнагадовага сына лукашэнкаўскія служакі забралі ў дзіцячы прытулак. У краіне саветаў дзяцей ворагаў народу таксама забіралі ў бацькоў. Адпаведны загад у 37-м падпісаў крывавы кат Яжоў. А яшчэ чырвоныя заклікалі вяртацца на радзіму тых, хто з'ехаў з краіны. А калі тыя вярталіся, іх саджалі ў лагеры, а часцяком і расстрэльвалі. Нічога не нагадвае. Лукашенка і войска ягоных падпявалаў таксама сёння крычаць «Вяртайцеся!» І таксама знаходзяцца такія, хто ім верыць. Нам здаецца, што сталінская эпоха 30-х была нейкім суцэльным катаклізмам, што ўсё было зусім не так, як сёння, што атмасфера была больш удушлівая, што паветра было гусцейшым, а неба было чорным ад жалобы. Але паверце, нават самыя жорсткія рэпрэсіі не спыняюць жыццё. Дарослыя людзі і ў 30-е, як і ў сённяшняй Беларусі, прачыналіся і ішлі на працу. Дзеці хадзілі ў школы, смяяліся і забаўляліся ў вольным часе. Людзі адзначалі дні народзінаў, жаніліся, ладзілі святочныя застоллі. Проста ў кожны наступны дзень на працу ішло крыху меней грамадзянаў краіны з самым смачным у свеце пламбірам. А ў іх родзічаў і сяброў знікалі нагоды для радасці і шумных застолляў. Таму паверце, мы зноў жывем у 30-х. Толькі зразумеем мы гэта са спазненнем, праз некалькі дзесяцігоддзяў,
Калі гэты кашмар застанецца далёка ў мінулым, а раны пачнуць паволі загойвацца. Беларускі футбол выглядае мініяцюрай нашага грамадства. Страх, рэпрэсіі, спісы няўгодных і чыноўнікі, для якіх лаяльнасць да рэжыму важнейшая за прафесіяналізм і вынікі. Пра тое, чым летась жыла айчынная гульня нумар 1, распавядзе Алесь Баразенка. Паміж В'етнамам і экватарыяльнай Гвінеяй. Зборная Беларусі па футболе скончыла 2022 год на 97-м месцы ў рэйтынгу FIFA. Вышэй за нашых суайчыннікаў размясціліся каманды такіх футбольных дзяржаваў, як Кыргызстан, Палестына, Сірыя, Уганда ды Гаіці. 97-й радок найгоршы вынік нацыянальнай каманды з 2014 года. З 2019 беларусы нязменна пагаршаюць свой гадавы вынік у рэйтынгу Міжнароднай федэрацыі футболу. Все разумеют, что сборная сыпется, что велизарная просто катастрофічная проблема, але там Мінспорта кажа, что все топ, Базанов таксама скажа, что все нормально. Калі галоўны тренер кажа, мы тут в Украине не можем вырастить лыжника нормального, а вы тут хочаце, каб было 11 футболистов. Ну як гэты тренер можа неяк натхніць, матываваць гульцоў? Зборная пад кіраўніцтвам Георгія Кандрацева не ведае перамог у апошніх афіцыйных 13 матчах, атрымаўшы за гэты час толькі 3 нічыі пры 10 паразах. Розніца забітых і прапушчаных мячоў за гэты час проста катастрафічная – 6-29. Апошняя перамога Беларусі датаваная сакавіком ужо пазамінулага года, калі ў хатнім матчы нашыя футбалісты аказаліся мацнейшыя за эстонцаў. Горшую серыю нацыянальнай каманды памятаюць толькі заўзятары са стажам. З 1996 да 1999 году зборная Беларусі не ведала перамогаў 16 матчаў запар. Нягледзячы на блізкую да антырэкорду серыю, кіраўніцтва федэрацыі працягвае давяраць Кандрацеву. В этом цикле вообще удачи нет. В нашу сторону вообще удачи нет. Ён зараз добры варыянт для федэрацыі з пункту гледжання, што ў яго няма там нейкіх запатрабаванняў, у яго ён прагназаваны, ён можа не выклікаць кагосьці, хто там выказваецца неяк не так, ці жонка ў кагосьці выказваецца не так, як хоча Базанов. Таму гэта кампраміс паміж сістэмай і вынікам. Адпавядае вынікам і глядацкі інтарэс да зборнай. Пасля прымусовай пасадкі рэйсу Ryanair з Романам Пратасевічам на борце, усе хатнія матчы беларуская каманда праводзіць на нейтральных замежных пляцоўках. Апошнюю гульнёю на родным поле стаў згаданы матч з эстонцамі, але і яго наведалі крыху болей за 3500 заўзятараў. Тое, што адбываецца пасля 2020 году, гэты працэс толькі паскарае. Футболісты не выказалі амаль што ніякай падтрымкі народу, і народ ад гэтай зборнай адвярнуўся, і вось мы маем такую сітуацыю, калі незразумела ўвогуле навошта вось такое існаванне. Не лепшыя справы і ў айчынным клубным футболе. Беларускія прадстаўнікі ўжо традыцыйна капітулявалі на стартавых этапах еўракубкаў. Чэмпіянат пакідаюць нешматлікія якасныя легіянеры. Самыя добрыя айчынныя гульцы ўсё часцей абіраюць не толькі аб'ектыўна мацнейшы чемпионат России, але и першинство Узбекистану, Казахстану, Грузии. Уровень действительно находится там на грани любительского, возможно, там начиная там с 5-6 места чемпионата, дальше вниз это какая-то такая Рубикон между профессиональным и любительским футболом. Не паляпшае сітуацыі і паляванне на ведзьмаў, якое распачаў лукашэнкаўскі міністр спорту Сергей Ковальчук пасля падзею 2020 года, якое не абмінула гульню нумар 1. Да журналістаў выдання «Трыбуна» трапіў спіс з 50 непажаданых асобаў, ад гульцоў і трэнераў да медычнага і адміністрацыйнага персаналу. Нават трохі ціхенька ўзрадаваўся. Гэта пацвердзіла, што я ўсё раблю правільна, сумленна. Бачу, што маё прозвішча ў спісе добрых беларусаў. Цікава, што сярод асобаў нон-грата нават тыя, хто публічна падтрымаў рэжым Лукашэнкі. После совещания у Лукашенко, который там рассказывал о том, насколько он профессиональный футболист, и высказывал претензии Ковальчуку, почему он не видит белорусских футболистов на чемпионате мира, и как там быстро бегают, несмотря на то, что зима. Я не без доли сарказма об этом всем говорю, потому что это вот королевство кривых зеркал, в котором мы живем. Поэтому эти списки готовы были, я убежден, гораздо ранее, но вот
триггером, таким спусковым механизмом явилась критика в адрес Ковальчука, и системный руководитель тут же показал, что он готов быстро реагировать на происходящее. Цяпер у футбольным календары Беларусі зацішша. Клубы рыхтуюцца да новага сезону ва ўмовах кадравага дэфіцыту і адсутнасці замежных збораў, а зборную чакае старт у кваліфікацыі да чэмпіянату Еўропы 2024 года і, магчыма, абнаўленне чарговых антырэкордаў. Першы матч беларусы правядуць у Дзень волі 25 сакавіка ў сербскім горадзе Нові Сад супраць зборнай Швейцарыі. Александр Баразенко, Белсад. А зараз вашай увазе навіны са свету бізнесу і эканомікі. Атмасфера з Александром Кныровічам, як і заўсёды, зразумела і з іроніяй. Добрый день, дорогие сябры. С вами Александр Кнырович и программа «Атмосфера». Поехали. Беларусь – краіна сапраўдных піратаў. Час мяняць сцяг. З маркотнага савецкага чырвона-зялёнага на нешта больш радыкальнае, больш авантурнае. Першай прыкметай нашай пірацкай душы быў захоп Боінга ў траўні 21 года. Другою – адмова плаціць даўгі нетаварыскім інвестарам і забарона свабодна распараджацца сваёй уласнасцю уладальнікам кампаніяў з пэўных непрыемных краінаў. Я не удержался. На гэтым жа тыдні са звычайных піратаў улады Беларусі ператварыліся ў сапраўдных карсараў. Афіцыйна. Прыняты пакет з 3 абсалютна неправых законаў. Цэлы пірацкі кодекс. Што ў ім? Закон аб адбіранні маёмасці. Паперка на 1,5 старонкі, дзе напісана, што ўласнасць можна без усялякіх абвінавачанняў і магчымасці абароны сваіх інтарэсаў у судзе проста забраць. У любой фізічнай або юрыдычнай асобы. Вырак прымае Саўмін. Эканамічны суд мусіць цягам месяца яго проста аформіць. Кропка. Закон аб вонкавым кіраванні. Паперка ўжо на 4 старонкі, дзе напісана, што дзяржава можа прыйсці ў любую кампанію і прызначыць сваіх кіраўнікоў, калі ёй нешта не даспадобы. Смекаешь? Цікавае абгрунтаванне, у тым ліку для забеспячэння бесстратнай дзейнасці. Ага. Гэта тыя самыя людзі, у якіх паўэканомікі дзесяцігоддзямі генеруе страты, сабраліся эфектыўна кіраваць прыватнымі кампаніямі. Барані Бог. Ну і закон аб паралельным імпарце. Паводле яго цяпер можна не пытацца дазволу праваўладальніка пры выкарыстанні ягонай інтэлектуальнай уласнасці. Я быў вельмі здзіўлены, калі даведаўся, што ў Менску круціць такі «Аватар 2». Але ўсё проста. Гэта крадзеж. Вранье это! І кожны, хто садзіў кінотэатр на гэтую стужку, паўдзельнічаў у злачынстве. Аддаў свае грошы злодзеям у дзяржаўных фатэлях. Нет сомнений, дело благое. Вось такі цяпер пірацкі, а хутчэй бандыцкі твар мае Беларусь. Гэта толькі ў тых жа галівудскіх фільмах гангстэры, мафіёзі, піраты вельмі весела і доўга жывуць. У рэальнасці смярдзіць ад іх вельмі моцна, і рэдка якая з такіх рэальных гісторыяў заканчваецца хэпі-эндам. А міністр эканомікі Александр Чарвякоў усё ж такі не стрываў. Псіхануў. І я яго разумею. Вельмі цяжка рабіць выгляд, што ў цябе ўсё ідзе па плану, калі эканоміка падае так, як не падала ніколі пасля пераадолення наступстваў развала СССР. А начальства ж вымагае пазітыву. І вельмі хочацца яму гэты пазітыў даць. Міністр пастанавіў перавесці ВУП у долары і адрапартаваць, што вось у доларах, у гэтых паганых зялёных нічым не забяспечаных паперках наш ВУП вырас на цэлых 7%. 7% росту. Гэта было б амаль па-кітайску. Пра гэта можна толькі марыць. Але гэта хлусня, у якую могуць паверыць толькі чытачы газеты «Рэспубліка», дзе міністр Чарвякоў і нагаварыў гэтае глупства. Да і тое, пры першым супастаўленні крамных цэнаў і ўласнага заробку вера гэта мусіць выпарыцца, калі чытачы умеюць складаць 2 і 2. Пра тое, чаму паказнік ВУП такі важны і наколькі менавіта адсоткаў схлусіў міністр эканомікі, мы будзем разбірацца ў асноўным выпуску «Атмасферы» на YouTube-канале «Белсад Ньюс». Пачынаецца суд. Не ў справах Беляцкага, Пратасевіча, Латушкі ці Марыны Золатавай. Не. Пачынаецца суд над Юрыем Чыжом.
Яго вінавацяць у здзяйсненні цяжкіх злачынстваў. Самы сур'ёзны артыкул прадугледжвае да 12 гадоў пазбаўлення волі. Гэта махлярства. Набор абвінавачванняў прадугледжвае прысуд не менш за 6 гадоў пазбаўлення волі. Аднак адчышч чакае суда дома пад хатнім арыштам. Гэта знакавая справа. Колькі гадоў атрымае і адсядзіць найбліжэйшы сябар Лукашэнкі? Бо закон у Беларусі мае вельмі абмежаваную сферу выкарыстання. Для сяброў усё астатнім закону, казаў іншы вядомы дыктатар. Я паспеў пажыць у Савецкім Саюзе, у БССР. Я памятаю сваё савецкае дзяцінства. У той краіне было шмат кепскага. Гэта была краіна сталай, штодзённай, афіцыйнай хлусні. Краіна, што чытала газеты паміж радкоў і шапталася на кухнях. Цяпер кажуць, што Пуцін і Лукашенка прагнуць адрадзіць тую краіну. Але гэта няпраўда. Зусім не падобна на тое. У той краіне было адно істотнае, прынцыповае адрозненне. Пачуць з тэлевізара словы нянавісці да іншага народу, да іншай культуры было немагчыма. Не так была налажаная тая лютажэрская сістэма. Нянавісць да капіталістаў, імперыялістаў, да кіроўнага класа ў ЗША – гэта калі ласка, хоць штодня. Але нянавісць да іншага народу была немагчымая. А ўжо тым больш радасць ад таго, што нехта дзесьці, нібыта замерзае, гладае. Радасць. Гэта было немагчыма нават уявіць. СССР быў агідным. Але сёння Расія і Беларусь нават не СССР. Дарасці яшчэ трэба. Такая сёння атмасфера. З вами был Александр Кнырович. Побачимся праз тыдзень. Праз паўгады уступіць у сілу закон, адпаведна якому сілавікі змогуць забіраць грошы, каштоўныя паперы і нерухомасць у грамадзянаў, якіх прызнаюць вінаватымі ў несяброўскай дзейнасці адносна Беларусі. Законапраект лічы не абмяркоўвалі, а так званыя дэпутаты прынялі яго патаемна. Што гэта значыць і хто можа застацца без краіны, распавядзе Ярослаў Сцешак у глобальным пытанні. Вы можете застаться особами без грамадзянства. Вельмі шмат турыстаў з Расіі. Яны прынялі маю заяву на міжнародную ахову. Што рабіць, калі даводзіцца ісці ў белы свет амаль без нічога? Дома засталося раскіданае гняздо, пракурорская пячатка на дзвярах і павестка ў суд. Што рабіць, калі дома не толькі судзяць завочна, але і спрабуюць ануляваць паспарт? Як жыць без грамадзянства? Гэта сённяшняе глобальнае пытанне. Чаму гэта важна цяпер? Бо Александр Лукашенко падпісаў змены ў закон аб грамадзянстве Рэспублікі Беларусь, нібыта каб умацаваць нацыянальную бяспеку. Цяпер беларуса могуць пазбавіць афіцыйнай належнасці да ягонай радзімы, калі ў беларускім судзе яго прызнаюць вінаватым у экстрэмізме ці нанясенні цяжкай шкоды Рэспубліцы Беларусь. Як прыклад такой шкоды ў дакуменце пазначанае распальванне ідэалагічнай варожасці ці злачынствы супраць нейкай сацыяльнай групы. Каб пазбавіць беларуса грамадзянства, атрыманага ў 18 гадоў, мусяць быць выкананыя дзве ўмовы – судовы вырак і ягоны побыт за мяжою. Прынамсі, фармальна папярэдне павінны прайсці гэтыя так званыя суды, каб чалавека пазбавілі грамадзянства. Іншае пытанне, што ніхто не сказаў, што нельга гэтыя суды праводзіць масава, як у Савецкім Саюзе. Алексей Лявончык – адзін з тых, каго могуць паспрабаваць пакінуць без беларускага пашпарта за актыўную грамадзянскую дзейнасць, а менавіта за заснаванне фонду салідарнасці Buy Help, які дапамагае рэпрэсаваным і ўцекачам. Яшчэ ў верасні Лукашенко даў адпаведны загад дэпутатам рыхтаваць закон і КДБ рыхтаваць спісы ягоных ворагаў. Нужно еще раз посмотреть на тех, кто, выехав за границу, действует во вред государству и народу, совершая преступления. Такие известны. Все до единого, мы их знаем. Але што гэта азначае на практыцы? Грамадзянства – гэта юрыдычная сувязь дзяржавы і чалавека. Грамадзянін выконвае свае абавязкі і законы, а дзяржава – свае, абараняе грамадзяніна за мяжою, прызнае ягоныя правы. Напрыклад, права выбіраць ці быць абраным. Пры гэтым пашпартоў законна можа быць некалькі, у залежнасці ад краіны. Бывае грамадзянства падвоенае.
абедзве краіны ці адна з гэтых краін прызнаюць абодва твае пашпарты, то бок ты можаш рабіць усялякія праўныя чыннасці, будучы грамадзянінам любой з гэтых краін. А два грамадзянствы, гэта тады, калі твоя краіна одна не прызнае твой другі пашпарт. Шмат нашых суайчыннікаў маюць пашпарты і Беларусі, і Расіі. Праўда, расійскае грамадзянства, атрыманае з прычыны пражывання там, цяпер становіцца небяспечным. З тых, хто нядаўна атрымаў расійскі пашпарт, могуць ляпіць гарматнае мяса для вайны супраць украінцаў у прымусовым парадку. Толькі за першае паўгоддзе 2022 больш за 60 тысячаў паўнагадовых грамадзянаў краінаў Сярэдняй Азіі і Закаўказя атрымалі расійскае грамадзянства і, адпаведна, не толькі правы, але і канстытуцыйны абавязак абароны краіны, якая іх прыняла. У сувязі з гэтым мэтазгодна разгледзець пытанне аб прыярытэтным кірунку натуралізаваных грамадзянаў для ўдзелу ў выкананні задачаў спецыяльнай ваеннай аперацыі. Ёсць такая прымаўка: б'юць не па пашпарце, а па мордзе. Пасля таго, як расійскія войскі ўвайшлі ва ўкраіну з Гомельскай вобласці і з дазволу Лукашэнкі з нашай зямлі паляцелі расійскія бамбавальнікі ды ракеты, беларусаў пачалі ўспрымаць як саўдзельнікаў агрэсіі. Спатрэбілася вялікая дыпламатычная праца дэмакратычных сілаў, такіх як Аб'яднаны пераходны кабінет Беларусі, каб прынамсі на дзяржаўным узроўні нашыя суседзі пачалі адрозніваць рэжым Лукашэнкі і ягоных памагатых ад тых беларусаў, якія супраць вайны, але зрабіць ва ўмовах рэпрэсіяў нічога не могуць. Напрыклад, у Літве увялі адмысловыя анкеты. Так как Беларусь является воюющей стороной, мы должны, увы, предъявлять те же самые тесты, те же самые проверки, как и гражданам России, которые являются именно граждане России являются представителями страны-агрессора. Днямі ў гэтай справе сустрэліся прадстаўнік Аб'яднанага пераходнага кабінету Валер Кавалеўскі і дырэктарка дэпартаменту міграцыі МУС Літвы Эвеліна Гудзінскайце, каб узгадніць пытанне страчаных і пратэрмінаваных пашпартоў беларусаў. Пашырыліся бюрократычныя працэдуры і праверкі для беларусаў і расейцаў у суседняй Латвіі, але расейцы працягваюць ехаць у Латвію, у тым ліку, каб схавацца ад мабілізацыі на вайну. Прынамсі, некалькі месяцаў таму выдавала гуманітарныя візы для журналістаў, для праваабаронцаў, яшчэ для нейкіх людзей. Зноўку ж працэсы даволі схаваныя, але я проста бачу, што ў рэальнасці ўсё зусім не так закрыта для расіян у Латвіі, як гэта пастулюецца часта ў СМІ. Я досыць шмат валанцёру на рыжскім аўтавакзале для ўкраінскіх уцікачоў і бачу, праўда, вельмі шмат турыстаў з Расіі. Беларуская журналістка Наста Захарэвіч пасялілася ў Рызе вымушана. Я, як журналістка, працавала ў Менску, асвятляла пратэсты, за што была двойчы затрыманая, 2 разы адсядзела адміністрацыйныя арышты, і пасля другога арышту з'явілася магчымасць з'ездзіць проста адпачыць на пару тыдняў у Латвію, банальна паспаць у бяспецы. Тады ж стала вядома пра крымінальную справу ад следчага камітэту. Цяпер журналісты, праваабаронцы, актывісты і палітыкі, якія з'ехалі за мяжу ад турэмных тэрмінаў, могуць застацца з ануляваным пашпартам. Чалавеку проста прыйдзецца пэўны час страціць на тое, каб аднавіць нейкія дакументы і свой статус, то бок для яго не будзе там вельмі шмат вырашальна пазбаўлення гэтага грамадства. Удар па пашпарце – гэта ўжо другі дыстанцыйны інструмент рэпрэсіяў. Першы метод – гэта завочныя суды над асабліва цынічнымі экстрэмістамі, якія пачаліся нядаўна з суда над Герасіменяй і суда над Герасіменяй і Апейкіным. І зараз ужо плануецца другі над Ціхановскай. Александра Герасіменя – чэмпіёнка Еўропы і свету ў плаванні. Яна прынесла Беларусі і алімпійскія медалі. Герасіменя – сузаснавальніца Беларускага фонду спартовай салідарнасці, як і гандбаліст Александр Апейкін. На раство Менскі гарадскі суд завочна вынес вырак па 12 гадоў калоніі за нібыта шкоду нацыянальнай бяспецы. Гэта быў першы завочны палітычны вырак у Беларусі. У аўторак пачатак суда над Святланаю Ціхановскай, якая рэалізавала сваё грамадзянскае права выбіраць і быць абранай. Яе абвінавачваюць у спробе захопу ўлады і стварэнні экстрэмісцкага фармавання.
Ануляванне пашпартоў – гэта не наватарства лукашэнкаўскага рэжыму. Гэтак у Трэцім рэйху нацысты пазбавілі грамадзянства амаль 40 000 чалавек. У тым ліку пісьменнікаў Эрыха Марыю Рэмарка, Гайнрыха і Томаса Манаў, навукоўца Альберта Айнштайна ды іншых выбітных інтэлектуалаў. У Савецкім Саюзе 100 гадоў таму пазбавілі грамадзянства і выслалі за мяжу каля 200 прадстаўнікоў інтэлігенцыі. Гэта быў так званы філасофскі параход. Сярод ануляваных пазней пашпартоў былі дакументы пісьменніка Мікалая Салжаніцына, музыкі Мсціслава Растраповіча і шмат каго яшчэ. Але на неправавое пазбаўленне грамадзянства таксама ёсць свае метады. Краіны Еўразвязу таксама зараз мы з імі абмяркоўваецца пытанне аб прызнанні ці непрызнанні гэтых рашэнняў. То бок на палітычным узроўні можна спрабаваць дамаўляцца, напрыклад, не прызнаваць гэтае рашэнне і пакінуць тое, што чалавек ён будзе з грамадзянства Беларусі, яму выдадуць нейкі там іншы падружны дакумент, дзе будзе папросту дакумент іншай краіны, які дазволіць яму падарожнічаць. Падарожны дакумент – гэта так званы жэнеўскі пашпарт. Гэта па вялікім рахунку дакумент, якая выдае краіна пражывання асобы чалавеку, які альбо не мае грамадзянства, альбо не можа пацвердзіць грамадзянства дакументам са сваёй краіны дзеля розных прычын. Такі падарожны дакумент мае палітычны ўцякач, з якім мы сустрэліся ў Варшаве. Я звярнуўся да памежнікаў польскіх і яны прынялі маю заяву на міжнародную ахову ў Польшчы. Атрымаў міжнародную абарону, атрымаў і жэнеўскі пашпарт, як замену пратэрмінаванаму пашпарту. Дадатковая ахова маркер для памежнікаў, калі яны ўбачаць, што табе шукаюць праз Інтэрпол па запыце Беларусі там ці іншай краіны, адкуль уцёк чалавек, то яны будуць разумець, што гэта палітычна матываваны вышук. Справа не ў паспарце. Каб быць грамадзянінам, трэба адчуваць адказнасць за сваю грамаду, свой горад, сваю краіну. Недарма ў старажытнай Грэцыі жыхароў полісаў, якія не хацелі прымаць удзел у грамадскім жыцці, не хацелі абараняць свой горад, не хацелі прымаць удзел у дэмакратычных працэсах, іх называлі ідыётамі. А нам трэба людзьмі звацца. З вамі быў Яраслаў Сцешык. Да сустрэчы ў глобальным пытанні. Ужо заўтра у Беларусі распачнуцца сумесныя з Расіяй лётна-тактычныя вучэнні. Мінабароны заяўляе, што будуць задзейнічаныя ўсе аэрадромы і палігоны паветраных і супрацьпаветраных войскаў. Працягнуцца вучэнні 2 тыдні. Што гэта значыць для Украіны і украінцаў? А тое, што 2 тыдні паветраныя сірэны ва ўкраінскіх гарадах будуць гучаць значна часцей. Кожны раз, калі ў Беларусі будуць узлятаць расійскія знішчальнікі, тысячы украінскіх жанчын з маленькімі дзецьмі будуць бегчы хавацца ў склепах, метро ды бамбасховішчах. Бо заўсёды ёсць рызыка, што расійская ракета прыляціць з боку Беларусі і ударыць па доме з мірнымі жыхарамі, як гэта адбылося учора ў Дняпры, а раней шмат яшчэ ў якіх украінскіх гарадах. Падумайце пра гэта заўтра, калі пойдзеце ў горад па сваіх справах. І пра тое, як адзін непапулярны ў народзе дыктатар зрабіў з уласнай краіны прахадны двор для вайны супраць суседняга народу, супраць украінскіх жанчын і дзяцей, маладых хлопцаў і пражыўшых нялёгкае жыццё старыкоў. На гэтым развітваюся з вамі, зычу спакойнага новага тыдня і да сустрэчы ў эфірах на Белсаце.